Да, что опять вернулись к компромиссу 93-го. И то есть польское законодательство сейчас с помощью влияния Костела рассматривает эмбрион и женщину как два разных человека. И это связано с тем, что Ну, то бок паслядоўна. тогда, если вот эти причины, по которым женщина на данный момент уже также не может сделать аборт в Польше, причина, если плод в тяжелом состоянии, например, или умрет сразу после рождения, или, например, ситуация, которая очень не подлежит каким-то медицинской поддержке во время беременности, то это приводит к тому, что вот все время дискуссия идет о том, что есть женщина, которая решает за себя, а есть эмбрион, который есть, например, у женщины, но за него решает партия, Конституционный трибунал, либо костел католический. И это довольно-таки сложные моменты, потому что уже ситуация, которая ограничивает права человека-женщины, но с другой стороны... Забарона абортаў не абмяжоўвае правы жанчыны, таму што право няма такога права ў жанчыны, як забіць іншага чалавека. Упс. Ситуация, в которой, например, может те, кто... Як жа так? Канстытуцыйны трыбунал і партыя забараняюць жанчыне забіваць іншага чалавека. Хуелі, блядь. Диктатура, блядь, ебаная. Выступает за то, чтобы женщины рожали детей или... Про-лайф. Можно, да, так Про-лайф. сказать. На самом деле я считаю, что те аборционистки или те, которые за аборт, они тоже про-лайф, как минимум, потому чтобы жила та, кто рожает, и могла решать о себе та, кто может родить, а кто может... А што ей перашкаджае жыць? Калі яна народзіць, яна памірае абавязкова ці што? Як гэта працуе? Які адсотак ад жанчынаў рожаніц сапраўды памірае у ходзе родаў? Не хочет, например. Ситуация такая, что... Роды — гэта нармальны фізіялагічны працэс. Жанчына у норме не памірае пасля родаў. Само ограничение прав человека. Ну і, дарэчы, калі у жанчыны ёсць пэўны дыягназ, які ёй не дазваляе нараджаць, то, прынамсі, наколькі я ведаю, у польскім праве ёсць для гэтага выпадку выключэння. В Польше сейчас прав человека женщины приводит к тому, что говорится очень часто на тему 3 причин, по которым как будто можно... уже 2 причинам, по которым можно сделать аборт. Но на самом деле важно, мне кажется, дискуссия того, что тут вообще нечего обсуждать. Если бы, например, Конечно. Забивайте усіх, і Бог познає своїх. Гэта мы ведаем. И рожать цис-мужчины, то аборты были бы уже сегодня вечером разрешены. Это если бы, например, могли рожать цис-мужчины, то аборты были бы уже сегодня вечером разрешены. Это такой важный момент. А если бы они могли... Еще бы, я думаю, им цветы давали за то, что ты сделал аборт, молодец, от какого-то там... избавился от того, чего тебе не надо, например. Сейчас очень так остро говорю, но на самом деле сама дискуссия... Не, нормально, протягивай. Она не должна существовать в 21 веке, когда есть права человека. Конечно. Какая дискуссия? Вось перад гэтым шла гаворка пра партыю, пра трыбунал. Вось калі будзе правільная партыя і правільны трыбунал, тады дыскусіі не павінна быць. Вось. Базовые. А пакуль нам не падабаецца, вось давайте падыскутуем, позаписываем подкасты. Права человека, из-за нарушения которых женщины до сих пор умирают, женщины страждают. Нема такога права у чалавека, каб забіць іншую асобу. Але існуе права, напрыклад, на жыццё. Калі мы ўвогуле прызнаем канцэпцыю правоў чалавека. Экономически подвержены экономическому, психологическому насилию со стороны своих близких, физическому насилию, которое их заставляет рожать.
и которые пропускают через свое тело любые роды. То есть даже если это успешные роды, которые, во-первых, которые с точки зрения, что я хочу родить. Дорогие подписанты, хто пропускає про себе любые роды? Дарэчы, звярніце ўвагу, што любая падобнага кшталту фемкіня, якая распаўсюджвае легалізацыю абортаў, ніколі не размаўляе па-беларуску. Чисто расійская хуйня. Все равно это последствия для организма. А в ситуации, когда я не хочу рожать, и когда моя беременность может меня убить, то это приводит к тому, что тут и начинается полное ограничение прав человека. А я вось хацеў спытаць пра тое, што часцяком, калі ідзеш па цэнтру Варшавы, можна пабачыць вось людзей там з мікрафонамі ці машыны, якія едуць з громкаговорителямі, якія нешта кажуць. Пачакайце, а мне гэта цалкам замовілі? Секунду. А, ну так. Глядзім до конца, там амаль гадзіна. Што эмбрыён, гэта ўжо чалавек, вось нешта такое. Ці правильна я разумею, што гэта вось праз гэтую дыскусію, што пытаюцца вось как убедзіць людзей, што вось аборты гэта такое жудаснае зло, і там і карцінкі такія вельмі жудасныя. Это ўсё пра пісаўскія тады ці пра касцёльныя? Это даже уже не ПИС, мне кажется, это конфедерация. И это нават не конфедерация. Это представители чаще всего тоже костела. Я уверена, что это все те же люди, которые базируют свои знания на медицине, которая была 50-70 лет назад. Сейчас ни одно... Ой, блядь. Сука, блядь. Курва, блядь, ёбаная. Пизда просто тупорылая, нахуй. Какая нахуй медицина, блядь. Блядь. Вось покажите мне подручник по медицине, у якім написано, что эмбрыён гэта не чалавек, альбо что аборты трэба дазволіць. Давайте. Просто пиздец. Як можно быть таким темным человеком, не разуметь, что эмбрыён гэта не человек? Государство... Вось здавалася б, што такога складанага у тыповай вось этой дыхатаміі прыняцця законаў па абортах? Вось так, ну ведаеце, у жудасных 30-х гадах Пілсудскі шласнымі вусамі вырываў плод. Так, безумоўна. А вось спрачацца з тым, што эмбрыён гэта чалавек, гэта ў прынцыпе удзел ёбнутых людзей, у якіх адсутнічае не тое, што адукацыя. Тут справа не ў адукацыі, гэта справа банальнага інтэлекту, просто прыроднага розуму чалавека. Таму што калі эмбрыён гэта не чалавек, то ён павінен належаць да нейкага іншага віду. Вось. Калі гэта ўсё ж такі біялагічны чалавек, а мы пад словам чалавек разумеем нейкую іншую з'яву арбітрарную абсалютна, то бок калі пачынаецца пра тое, што ў эмбрыёна няма свядомасці, у эмбрыёна няма развітой нервовай сістэмы, у эмбрыёна няма душы, гэта ўсё паняцці, які можна распаўсюдзіць на ўжо дарослых людзей і проста іх забіваць нахуй пачкамі, як гэта ў гісторыі адбывалася неаднаразова. Вось. То бок эмбрыён гэта чалавек, калі не займацца арбітражнай хуйнёй пра тое, што пакуль ён з цела жанчыны не выйшаў, гэта не чалавек, пра душу, свядомасць і так далей. Вось. І далей у нас ёсць два шляхі. Калі мы кажам, што забойства чалавека ў любых абставінах гэта хуёва, то мы забараняем аборты. Калі для нас, у прынцыпе, у пэўных сітуацыях забойства чалавека з'яўляецца абаснаваным, то мы дазваляем аборты, але разам з тым мы павінны дазволіць таксама правядзенне экспліцытных
То бок не тых прыхаваных, якія запісаныя ў законах, а экспліцытных праграмаў па селекцыі па еўгеніцы. Вось. Кожны з гэтых варыянтаў з'яўляецца паслядоўным. То бок паслядоўна можна як забараніць аборты, так і дазволіць іх. А палітыка, калі мы лічым, што эмбрыён становіцца чалавекам на 4-м тыдні, там, ці там яшчэ пазней некаторыя хочуць, гэта проста, это проста тыкнута пальцам у неба, сказана, вось у гэтую хвіліну, у гэтую секунду эмбрыён будзе становіцца чалавекам. Вось, мы гэта вырашылі дэмакратычна, а значыць правільна. В которой разрешены аборты, легальные аборты для женщин, не производит метод такой, о котором написано или нарисовано на этих билбордах. Очень часто незнание и отсутствие, например, у врачей польских... Мы забіваем ваших дзяцей вельмі акуратна, чыстенька і мірна. Не трэба верыць всялякім плакатам. Их информации, как проводить безопасные фармакологические аборты, например, или вакуумные аборты, которые, по сути... Калі б бабку, блядь, старую, больную, хворую забілі нахуй фармацэўтычным абортам, гэта было б добра ці не? Легкие, безопасные и быстрые. Для этого это не операция под глубоким наркозом, после которой надо несколько дней приходить в себя. Возвращаясь вот к ситуации с абортами на улице, информацией, мне кажется, это все те же люди, которые считают, что дети, например, инвитро. Очень часто аргумент в том же Костёле звучит, что аборты это зло, и инвитро это зло, потому что у детей нет души, например. И это также медицинский... Что, блядь? У дзяцей няма душы? Гэта калі пазіцыя каталіцкага касцёлу паспела так моцна змяніцца, нахуй. Как бы медицинское вмешательство. Но на самом деле возможность родить, во-первых, здорового ребенка по желанию и возможность не рожать ребенка вообще, когда не хочется, не потому что надо объяснить причины, почему. Смысл не в том, что если я только в тяжелой ситуации экономической, поэтому ладно, не рожаю. Опять кто-то решает. Или потому что там меня избил партнер, изнасиловал, поэтому мне... Да, мне просто моча ў главу стукнула, таму як бы дазвольце мне аборцыю. Вось. Не трэба там мне не трэба мець там нейкія жорсткія эканамічныя умовы, не трэба, каб мяне нехта згвалціў. Я просто не хочу, як бы, і забіваю нахуй дзіцяці. Такой ребенок, ты будешь смотреть на ребенка, будешь вспоминать насилие. На самом деле это как будто всех женщин сравнивать или в одну такую колею, что все должны думать одинаково касательно своей беременности. Иногда, мне кажется, я уверена, что есть женщины, которые в самых тяжелых ситуациях жизненных выбирают рожать, потому что они хотят родить. И я уверена, что очень важно, чтобы у каждой женщины была возможность не рожать тогда, когда не надо объяснять причину. Вельмі важна, каб маладыя людзі ў прынцыпе ставіліся свядома адносна любых палавых кантактаў. Таму што калі у цябе заўсёды маецца магчымасць зрабіць аборт, гэта не толькі палавых кантактаў датычыцца, але ў тым ліку. Не трэба абсалютна ніякіх вымаганняў прыкладаць да таго, каб разбірацца ў партнерах. Просто раздвигаеш ногі перад усімі і ўсё добра. А то яшчэ хлопцаў датычыцца. Прысунуў проста нейкай дзяўчыне, якую ты сустрэў там у бары там ці не ведаю. На сеансе групповой психотерапии, неважно абсолютно.
И все. Прысунуў. Адказнасці мець не хочацца. Ну, давайте зробім аборт. Мяне партнёр згвалтаваў, таму я дзіцёнка заб'ю. Ну, вы ведаеце, у дзіцячым доме кепска яму будзе. Правильно, правильно. Ну, што, ў прынцыпе, несці адказнасць за свае дзеянні. Вось. Ёсць фізіялагічны працэс. Пасля каапуляцыі наступае ў норме цяжарнасць, праходзіць пэўны час, калі эмбрыён, плод развіваецца, і потым ён нараджаецца. Вось. І той факт, што ён народзіцца, ён ужо быў, у прынцыпе, перадпісаны ў той момант, калі адбывалася капуляцыя, калі яна адбывалася без кантрацэпцыі. Вось. Такім чынам, пара, якая займаецца небяспечным сексам, проста запрашае новага чалавека ў сваё жыццё. Вось і ўсё. Гэта цалкам добраахвотны акт. Доверять себе и своей интуиции, что нет, сейчас или вообще никогда. Часам есть такое адчуванне, што актывісты про-лайф, так званы, і ўвогуле з таго боку барыкады, думаюць, што як толькі аборты будуць зарэгуляваныя, то проста ўсе жанчыны адразу пабягуць рабіць аборты. Так можна зрабіць такія высновы. Некаторыя людзі думаюць, што калі дазволіць забойствы, усе адразу пабягуць забіваць усіх навокал. Гэта нейкае глупства. Той дыскусіі, якая адбываецца. Пры гэтым практыка паказвае, што гэта сапраўды не так, бо аборт гэта не лёгка і не проста. Так? Гэта не так, бо забойства гэта не так ужо і проста. Вы спрабавалі калі-небудзь забіць чалавека? Гэта, блядь, цэлая навука, нахуй. Заўсёды нейкі маральны цяжар, там уже апусцім там справы здравотныя, вось, але прынамсі з маральнага пункту гледжання не для воднай жанчыны, здаецца, гэта не будзе лёгкае рашэнне. Тут немного скажу иначе, мне кажется, что это опять... А ў чым праблемы? Калі для вас эмбрыён гэта не чалавек, то ў чым, так бы мовіць, маральныя, вось гэтыя, чым гэтыя маральныя праблемы выкліканыя? Ну, аборт і аборт. Як бы, чаму гэта павінна быць нейкім складаным рашэннем? Эмбрыён не чалавек, па-вашаму. Значыць, вы не забіваеце чалавека. Мабыць, вы, у прынцыпе, не здзяйсняеце акт забойства у вашай топіцы. Навошта на гэты конт неяк хвалявацца, перажываць, нервавацца? Всё добра. Там вось, вам же патлумачылі ўсё акуратненько, фармацэўтычны аборт. Всё добра. Опять какие-то обусловленные рамки могут быть, что если думать, что для всех это какая-то моральная тяжесть, потому что для кого-то это может быть решение, которое не связано с тяжестью, а связано с легкостью. То бок, яна сама іх папраўляе. Што думаеце, што аборт гэта нейкая цяжасць маральная? Ідзіце нахуй. Патрыархаты, блядь, ёбаныя. Того, что я освободилась. И это тоже, что есть какие-то... Тим 4025 піша: я аднойчы спрабаваў забіць чалавека у Майнкрафте, так, цяпер ты кожны раз, калі адраджаешся, ты з'яўляешься ў пячоры з бадроку з 1000 зомби. Эх. Ценности, в которых только рождение детей является ценностным. На самом деле есть... женщина, которая на основе своих причин... Мы, до речі, не пачулі ніводнага аргументу за усе гэтыя, колькі тут 10 хвілінаў. Просто нейкі пиздёж про то, што бываюць розныя прынцыпы, правы жанчын. Гэта неправда, я на спаўне з'явіўся, сука, блядь. Ну ладно, я яшчэ цябе знайду. Или на своего видения, своего мира принимает решения, связанные с ее телом. И, может быть... Я, блядь, увесь спаун обкладу нахуй бедрок. Для кого-то, я думаю... Я накажу! Что те, кто будет слышать, может быть, будут даже те, кто скажет: для меня это была огромная легкость. Это для меня... Я могла освободиться.
а не то, как опять-таки пропагандируется очень часто, что потом годами я себя виню, что это сравниваю своего условно нерожденного ребенка с ребенком, который идет, а у меня мог бы быть такой и такой. Это все очень опять такая тяжесть, с которой могут встречаться те, кто принимает решение не рожать. И, например, в связи с этой ситуацией либо уезжают сделать аборт в другие страны, либо делают его в каком-то очень... Ну, так у чым праблема? Прынамсі, польскія падатчыкі не плоцяць за тое, каб забіваць маладых палякаў. небезопасном окружении тут в Польше, либо хотят получить таблетки, если есть еще возможность фармакологически это сделать. То есть, мне кажется, как только женщины начнут сами решать, именно конкретная женщина конкретно за себя касательно абортов, то тогда очень много стигматизации. Не, жанчына не вырашае адносна сябе, таму што яна вырашае адносна іншага арганізму. Эмбрыён — гэта іншы арганізм, які адрозніваецца ад жанчыны на генетычным узроўні. Такім чынам, правіла «моё тело, моё дело» тут не стасуецца. Боязни заявлять про аборты, и вообще разговоров будет меньше, потому что тогда сама женщина будет на том же уровне, что и мужчина, который, или другая женщина, которая, например, не рожает в данный момент, но говорит кому-то, что вот надо делать другой. Окей, вось 90-е, потым мы вось хутка перанесемся ўжо ў 20-й год, калі адбылася такая эскалацыя. Вось перанесціся ў часы Польскай Народнай Рэспублікі камуністычнай. Дазволеныя аборты, роўнасць, сацыяльная палітыка. Эх, якую краіну праебалі. Што адбывалася ўсе гэтыя годы? Які былі... Касцёла не было дамінуючага. Што ім не падабалася гэтым пісоўцам? Ідэі, не ведаю, там у левых, у правых. Надежды касательно того, чтобы аборты были возможны по желанию, по требованию, мне кажется, они в 2000-х уже такие надежды все минимизировались. И когда в 2016 году были первые попытки партии ПиС ввести запрет по одной вот... ПНР — гэта яе БНР, але рэальная. Ну, походу яны просто думаюць, што ПНР — гэта як БНР ці там УНР у украінцаў. Вось. Першая незалежная краіна, з якой трэба браць прыклад. Именно причине, когда плод в тяжелом состоянии, по состоянию здоровья, либо то, что умрет, например, после рождения, или во время... Мяне забаўляе тое, як яны скачуць з адной тэмы на другую і ўсё гэта змешваюць адно. То бок спачатку кажацца пра тое, што у жанчыны ёсць нейкае эфемернае права на тое, каб рабіць аборт. Потым пачынаецца пра тое, што калі жанчына сама хворая, ёй трэба зрабіць аборт. Потым пра тое, што гэта можа быць дрэнна для дзіцяці, пра згвалтаванне. І ўсё гэта нібыта адно пытанне, якое можна вырашыць толькі тым, кам дазволіць аборты. Але чаму б нам проста не дазволіць аборты ў выпадку згвалтаванняў, генетычных захворванняў у дзяцей альбо небяспекі для жанчыны. Такім чынам мы ліквідуем, прыкладна 1%, а мабыць нават і менш ад той колькасці абортаў, якія звычайна людзі здзяйсняюць. А што рабіць з 99%? Вось, якая аргументацыя датычыць гэтых жанчынаў і гэтых дзяцей? Блядь, а гэта не дэбаты, хто з гэтай троіцы про-лайф, а тут ніхто не про-лайф, гэта просто падкаст. Які нахуй дэбаты, ты што? Гэтыя людзі не ўмеюць у дэбаты. Время даже беременность. Яны сабраліся ў траіх, каб адначасова ківаць галавой, і было ўражанне таго, што гэта меркаванне большасці.
И тогда в 2016 году прошли огромные протесты по всей Польше, и в Варшаве, и в таких... Цікава, чаму калі апазіцыя перамагла на выбарах у Польшчы, нават унутры гэтай апазіцыі яны не змаглі дамовіцца адносна таго, трэба забараняць аборты ці не. Хто вінаваты ў гэтым? Пракляты піс? в воеводских городах, но и также в деревнях. Чарный протест. Да, Чарный протест, да. И это А был... хто з іх жанчына, а пасяродку сядзець? Лето, потом сентябрь очень активный, октябрь 2016 года. И тогда появилось много дискуссий на эту тему и страхов, и опасений, что все-таки это случится, но как-то так замяли. И все 4 года разговор возвращался в польском сейме, пропадал, возвращался, пропадал, и наступил 2020 ковид, пандемия, и это тоже осень, уже холодало, и довольно-таки, когда, например, Беларусь жила своими проблемами, у Польши были тут свои, и тогда Конституционный трибунал все-таки пришел к выводу, что эмбрион, который только начинает зарождаться, это уже отдельная жизнь, и его важно рассматривать. Што значыць толькі пачынае зараджацца? Якая ёсць мяжа паміж тым, як ён зарадзіўся, толькі пачынае зараджацца? Отдельно, и поэтому минус одна причина у польского компромисса, в общем. И это привело, с одной стороны, к страйку ковид, к протестам, но к тому, что, например, сейчас в Польше количество легальных абортов значительно упало. В Польше живет там 38-40 миллионов человек, около того, когда до 2020 года легальных абортов было где-то 1100. То есть это причины, например, связанные с изнасилованием или причины инцеста, например, то теперь легальных абортов в Польше 100-115. И это не значит, что Польша... Як можна, блядь? Терминова квоты по абортах. Давайте. Не хотят, что польки не не беременеют, и что они... Блядь, яны пра гэта размаўляюць, як пра нейкую моду. Блин, полькі не хочуць, вы это ведаеце, не ведаю. Яны пра гэта размаўляюць, як пра тое, што, не ведаю, напрыклад, полькі не ходзяць у тэатр, не наведваюць кіно, не ходзяць па рэстаранах. Вось як бы, ну, зменшылася колькасць абортаў легальных. Неяк жанчыны, ну, занадта сур'ёзна да гэтага ставяцца. Занадта яны такія замкнутыя ў сабе, вось прыгнечаныя. Трэба неяк раскрепасціцца ўжо. Они такие образованные. Ну, только это говорит о том, что польки умирают в больницах, даже если беременность угрожает жизни. Але статыстыкі па памерлых польках ад цяжарнасці прыведзена не будзе. То врачи боятся делать аборт, потому что нету конкретных правил и каких-то конкретных документов, которые все-таки поддержали бы врача, докторку в решении, например, произвести аборт. Известны случаи, есть врачи, которые отказываются, или медицинский персонал, который ничего с этим не делает, потому что ждет решения сверху, а это решение не наступает, и наступает смерть. Ці правильно я разумею, што дактары баяцца праз тое, што яны могуць таксама пайсці ў турму? Так, што яны... над імі вісіць пракуратура. Ось. Таму сітуацыя вось такая. Адносна таго, што было перад 2006 годам, то перед 2020 годам, прапасце, так, то ў 2007 годзе была ўвогуле ідэя, каб упісаць у Канстытуцыю. Прапаную палякам адкрыць аборт-клінікі для Middle East refugees. Правильно. Польшчы абарону жыцця ад моманту... А дакладней асуджаю, блядь. Ты што нахуй? Пачатку жыцця, то бок так, вось ад эмбрыёна якому-то пару дзён. Тады грамадзянская платформа... Я вось, дарэчы, для гэтых траіх зрабіў выключэнне ў законе пры аборты. Была на правым баку. Яна пазіцыянавалася... Постнатальны аборт павінен быць здзейснены. Сябе як партыя кансерватыўная і падтрымлівала гэтае рашэнне. Вось, але у той момант да нічога гэта не прывяло, і неяк там ідэя знікла проста так. Ну і вось пасля быў 16 год, калі
Качынскі сказаў там амаль што даслоўна цытата, што нават калі плод дэфармаваны і хворы і ўвогуле няма шансаў, што ён пражыве, так, то трэба ўсё ж такі нарадзіць, надаць імя, хрысціць і пахаваць. Ладно, а можем? Ну, вы жывяце ў хрысціянскай краіне. Для хрысціяніна не важна, з якімі дэфектамі народзіцца дзіцяці. Гэта ўсё роўна чалавек з душой. Нават нягледзячы на тое, што тут некалькі хвілінаў таму казалася пра тое, што меркаванне касцёла пра тое, што ў дзяцей няма нібыта душы, вось гэтая пазіцыя пра хворых дзяцей, яна будуецца проста на тым, што любы чалавек гэта душа, якая мае права здзейсніцца, так бы мовіць, і заканамерна, калі ў яе настолькі сур'ёзныя праблемы са здароўем, адысці вось у іншы свет. Вось гэта меркаванне хрысціяніна. Так. Сверыцца і для... Я, дарэчы, не хрысціянін, для мяне такога пытання ў прынцыпе не стаіць. Пра душу, там, пра рай і ўсё такое. Праблема не ў гэтым. Пісаў то ў каментарах, калі у вас ёсць меркаванне на гэты конт. Праблема ў тым, што мы за 20 хвілінаў не пачулі ніводнага аргументу. Калі пачынаецца чалавек? Вось О, проста зараз паядзім. маё адчуванне, што гэта нават, ну, зразумела, што гэта проста маё адчуванне, што гэта быццам бы нават не дыскусія. І Вось такое ў чалавека адчуванне есть, што дыскусія нейкая, гэта хуйня. Вось. Парыруйце. пакуль чалавек не нарадзіўся, дзіця, то, ну, як можна абараняць? Ну, гэта ўсё яшчэ жанчына, яе там плод, и все. Права появляются у человека тогда, когда... Аргумент. Аргумент. А вы что хотели? Давайте будем спрашиваться, блядь. Так. Ну-ка, блядь. Так, что бы тут продумать-то нахуй? Ёпта, блядь. У, сука. Пизда. А, вось. Вось я не веду, як у вас, але менавіта у мяне ёсць такое адчуванне, вось, каб ты пайшоў нахуй. Долбаёб, блядь. Парыруй нахуй, давай. Выкликаю тебя на дебаты. Будем выказывать свои отчувания. Человек уже рождена, и момент, Человек уже рождена. когда человек дышит, живет, развивается, то есть от момента рождения. А чаму? Чаму менавіта ад моманту народжання мы лічым плод чалавека? Кім ён быў за секунду перад гэтым? Белачкай, вавёрышкай быў? Ну, паслядоўны хрысціянін разумее, што на плодзе ляжыць першародны грэх, той, што ад Евы, і знікае толькі калі ён свядома прыходзіць да Хрыста сам. Ну, так, гэта ты апісваеш зараз пратэстанцкую традыцыю. Мы ўсё ж такі кажам пра каталікоў. Яны гэта бачаць па-іншаму. Вось. Як бы... Якая такая магія, што такога істотнага адбываецца ў той момант, калі дзіцяці пераадольвае вось гэтыя вароты жаночай вагіны? Што там такое? Іх абдае нейкім святлом магічным, боскім, ці што? Ці гэта партыя проста кажуць, што вось у нас з гэтага моманту чалавек становіцца чалавекам? В ситуации, когда плод зависит от дееспособности матери, от того, сколько и что она ест, например, как она спит, как она питается, то это плод полностью зависит, и для меня важно в этой... Старая бабуля ці просто нейкі сваяк, за якім трэба сачыць, таксама залежыць ад дагляду іншай асобы. Больш за тое, маленькае дзіцяці, груднічок, і нават у прынцыпе ў сённяшніх умовах гэта адлегласць часу часамі яна выходзіць зашмат за 18 гадоў, які лічацца нібыта такім узростам
даросласці таксама залежыць ад сваіх бацькоў. Прычым ну, літаральна на ўзроўні, што калі бацькі перастануць сачыць за дзіцяці, яно ад гэтага памрэ. Калі не будзе забяспечана нейкая дапамога ад дзяржавы, дзіцяці проста памрэ з голаду. Яно не зможа самое сябе забяспечваць. Такім чынам мы павінны дазволіць забіваць малых дзяцей, старых людзей, хворых людзей, проста ўсіх нахуй людзей, якія не самастойныя ў сваёй нейкай дзейнасці. Дискуссии понимать, что тогда это не про права человека, это про... Тогда я говорю про права человека женщину, которая подвержена рискам и которая берет... Нахуй правы эмбрыёну, давайте будем про правы жанчыны казаць, як про нейкі асобны суб'ект. Вось ёсць чалавек, а ёсць жанчына. Это, по-моему, нейкая мізагінія пачынаецца тут. Вы так не лічыце? Ёсць, то бок з меркавання гэтай жанчыны вынікае, што жанчына гэта не чалавек. Я осуждаю, блядь. На себя вот эту ответственность выносить. Вось да чаго нас вядзе патрыархат. Синдром Даннинга-Крюгера. Даннинга Фредди Крюгера перед нами. Плод для того, чтобы потом родить, и благодаря которой появляется новый человек. Но сам факт того, когда... Не, вось калі сперматазоид з яйцаклеткай сустракаюцца і зліваюцца ў адно цэлае, гэта хуйня. Вось калі ён праходзіць праз вагіну, плод в утробе матери, это все еще утробе матери, и это ее часть тела, и ее организм. Ну, я толькі чамусьці яна мае іншую прыроду і іншы генетычны код, які супадае з ейным толькі на палову, але давайте пра гэта не будзем. Рэч абсалютна згодны з воляй, бо пакуль яшчэ чалавек не народжаны, так, то вось плод з'яўляецца часткай цела сваёй маці. І тут менавіта... Таму, што ты так кажаш. Гэта твая аксіома, з якой ты выходзіш. Тут няма дыскусіі. Я кажу, яны сабраліся ў траіх, каб проста адзін аднаму лізаць ачко. Гэта сама павінна мець права вырашаць, што і як. Слухайте, а як увогуле так атрымалася, што ПіС змог у 2020 годзе вось вывесці адну з прычынаў з легальнага поля? У 2020 годзе ПіС ужо меў поўны кантроль над Канстытуцыйным трыбуналам. Легальнасць гэтага кантролю, яна ставіцца пад сумнеў дагэтуль. Просто, ну, так як мы казалі ў некаторых нашых папярэдніх серыях, так, што вось у дадзены момант існуюць две судовыя сістэмы. Пісаўская і антыпісаўская. Так, вось пагадзіць гэта, ну, неяк немагчыма. Я думаю, што некалі мы зробім асобную серыю, дзе распавядзем нашым гледачам, як адбываліся змены, якія ўводзіла права і справядлівасць, да чаго гэта прывяло і чаму вось у дадзены момант склалася такая сітуацыя, што існуюць фактычна дзве судовыя сістэмы ў гэтай краіне. ПіС перахапіў поўнасцю Канстытуцыйны трыбунал. На чале трыбунала паставілі сяброўку Ярослава Качынскага, Юлію Пшылэмскую, якая нават не прафесар і не доктар права, а толькі магістр, ось што цікава. І на чале з ёй Канстытуцыйны трыбунал прыняў вось гэтае рашэнне, фактычна адчыніўшы скрыню Пандоры, так, бо яны парушылі вось гэты кампраміс. І з таго моманту гэтая тэма сталася проста адной з галоўных палітычных тэмаў у Польшчы. І дагэтуль так ёсць, і яшчэ доўга так будзе, на жаль. Я думаю, что еще тоже шли такие дискуссии, связанные с тем, чтобы припудрить так ситуацию, запудрить, чтобы идти в ключе такого социальной поддержки детей с инвалидностями, что ПиС будет делать все для того, чтобы, например, семьи, в которых есть дети с инвалидностями, чтобы они получали максимальную поддержку и помощь, что пособие увеличится, что там, не обязательно воспитывать, что можно, например, отдать ребенка и все такое, все такое. И я вот думаю, что
сам момент и ковида, и вот этой полной власти в Конституционном трибунале, также давление Костела на ПиС привело к тому, что самое большое количество абортов легальных было все равно по причине медицинским причинам плода. И ну вот так пришло к тому, что минус одна возможность. До речі, хацеў бы падкрэсліць так, што у гэтай дыскусіі заўсёды вось кажуць пра тое, што там трэба дапамагаць жанчынам, вось калі гэта дзіцё нарадзіцца, там даваць адпаведную апеку, адпаведныя грошы, так, бо чалавек не можа працаваць часта, і трэба займацца дзіцём, пасля дарослым чалавекам, так. Я просто памятаю вельмі добра, калі была першая кадэнцыя права і справядлівасці, то ў Сейме адбываўся пратэст сем'яў, у якіх ёсць дзеці-інваліды. І як ПiS патрактаваў гэтыя сем'і. Вось, карацей, іх нікуды не пусцілі, нічога ім не зрабілі, хацелі вышвырнуць з Сейму. Вось, і, дарэчы, толькі новы Сейм ухваліў падвышэнне вось дапамогі грашовай. Так? Ну, бо вядома, дарослы чалавек апекуецца сваім дзіцём, якому там часам А уже... чаму хтосьці павінен вам дапамагаць увогуле? Зноў ж такі, пытанне адказнасці. Вы калі здзяйсняеце пэўныя акты ў сваім жыцці, вы павінны разумець, якія будуць наступствы. Калі вы да гэтых наступстваў не гатовыя, не трэба чакаць, што потым вам у вырашэнні вашых праблемаў будзе дапамагаць дзяржава на грошы падатчыкаў. 20-30 гадоў так і не можа працаваць. Так. Тобто патрэбна адпаведная рэкампенсата, каб чалавек меў за што жыць. Там даже если бы протесты были еще также связаны с тем, что если человек может работать, тогда он теряет пособие. То есть что был период, когда можно было совмещать, например, умовозлицения, либо какие-то другие там умовоудела, чтобы можно было и получать пособие, и все равно там подработка хоть какая-то была. ПиС решил, что это не сопоставимо, и поэтому начались тоже протесты для того, чтобы все-таки вернуться к разным возможностям воспитывать или не только воспитывать, а заниматься взрослыми детьми с инвалидностью. Очень важно, что, например, вот к движению, к чарному протесту, к страйку КОБИТ присоединялось большое количество женщин с инвалидностями, которые показывали, что мы также хотим решать за свои тела. Потому что на самом деле... Я думал, там такая аргументация, что, блядь, мы не хотим жить нахуй вы нас народили, блядь, суки, блядь. В Польше разные... И просто массовый суицид, нахуй, протест ПиС. Нате, блядь, вам, суки. Подходы к женщинам с инвалидностями, потому что если, например, у кого-то там раньше было биполярное расстройство или шизофрения, то рожать нельзя было. И, например, в больницах делали насильственные аборты, только потому что, например, особенность... ПиС не пройдзе, збіраюцца просто на даху нахуй палаца навукі і культуры. ПиС не пройдзе, блядь, і ўсё нахуй просто на зямлю. А ў ПиСа ёсць мінусы, бо пакуль складаецца ўражанне каталіцкіх гігачадаў. Ну, калі ты каталік, то па сутнасці адзіны мінус для цябе ў ПиСе можа быць толькі тое, што яны... Не, насамрэч шмат можа быць мінусаў у ПиСе, нават калі ты каталік. Таму што ў іх шмат вось гэтай гульні з сацыялачкай, шмат усялякіх кампрамісаў. Ну, гэта ўсё ж такі вялікая партыя. У дэмакратыі не можа існаваць партыя, якая прасоўвае нейкую радыкальную павестку абсалютна, не абапіраючыся на грамадства, якое ў значнай ступені жыве пэўнымі фантомнымі болямі з ПНР, то бок з камуністычнага рэжыму. Трэба заўсёды абяцаць народу нейкую сацыялачку. Вось, і хто больш грамотна гэтую сацыялачку прасуне у рыторыцы, у палітыцы, той і будзе дамінаваць. Ось. ПiСу прыходзіцца гэта рабіць. Наколькі шчыра яны гэтым займаюцца, гэта іншае пытанне. У ПiСу, безумоўна, ёсць мінусы. ПiС усё ж такі складаецца з людзей таксама ў значнай ступені савецкіх. Дастаткова паглядзець на Качынскага, які гуляе проста ролю ідэалагічнага лідара гэтай партыі. Можна пачытаць ягоную праграму, вось гэтую кніжку «Польска нашых мажань». Я не ведаю, ты польскую мову ведаеш ці не? І там шмат такіх прапановаў вельмі
левацкіх насамрэч. Шмат абапірання на дзяржаву, то бок у мяне такое ўражанне ёсць, што піс нібыта, ну, у піса такая тыповая ёсць ілюзія таго, што ён заўсёды будзе знаходзіцца пры ўладзе. То бок ён стварае інструменты нейкія для дзяржавы, якія могуць дапамагчы у тым, каб супрацьстаяць нейкім знешнім уплывам, больш радыкальным левым ідэалогіям. Вось. Тоже каталіцызм паўсюль і ўсё такое, забарона абортаў. Але яны проста не свядомыя таго, што калі палякам проста надакучыць іхныя твары, гэта тыповая тэма ў дэмакратыі, што людзям у пэўны момант проста перастае падабацца, як гэта выглядае ўсё. Адны і тыя ж твары, хочацца новых. Вось. І калі такі момант наступае, апыняецца, што гэтыя ўсе інструменты, якія былі створаныя для дзяржавы, яны цяпер знаходзяцца ў іх апанентаў. А іхныя апаненты, яны, па-першае, задаліся мэтай цябе знішыць нахуй, а па-другое, яны зараз будуць прасоўваць сваю ўласную ідэалогію праз вялікі гэты інструментарыум, які ты сам для іх стварыў. Вось. Піс, на жаль, вырашыў абапірацца не на уласную такую як гэта называецца. Піс вырашыў абапірацца не на радыкальную моладзь, вырашыў абапірацца не на... як жа гэта слово вылецела нахуй? Не на пасіянарную частку грамадства, усе тых людзей на месцах, якія жывуць там у польскіх малых мястэчках, якія займаюцца рэлігійным выхоўваннем сваіх дзяцей у традыцыйных каштоўнасцях, у тым, што яны там ствараюць маленькія супольнасці ў гэтых малых мястэчках. На жаль, піс вырашыў абапірацца проста на саміх сябе. Вось, на тое, што яны заўсёды будуць ва ўладзе. На дзяржаву піс зрабіў стаўку, і прынамсі на апошніх выбарах у парламент яны пацярпелі паразу. Вось. Прэм'ерам быў абраны Туск. Гэта кіраўнік партыі платформа абывательская, грамадзянская платформа. Я просто не ведаю, наколькі ты ў польскай палітыцы. Вось. А галоўны канкурэнт пісу гэта ПО. Вось. Да дахуя ў піса мінусаў насамрэч. Просто гэта, на мой погляд, самы лепшы кампрамісны варыянт на сённяшні момант. І не толькі для беларусаў, але і для саміх палякаў. Бо больш радыкальна правыя галасы, якія сапраўды абапіраюцца на пасіянарнасць, гэта канфедэрацыя, але праблема ў тым, што, ну, па-першае, ўжо няма ніякай канфедэрацыі па сутнасці. Корвіна туль выпнулі, Браўн таксама самавыпіліўся, кандыдуе цяпер як асобная такая адзінка. Засталіся толькі Мэнсон з Босакам. Наколькі гэта канфедэрацыя, мне складана сказаць. Вось, раней гэта было аб'яднанне 4 партыяў, цяпер гэта аб'яднанне тыпу 2. Вось, і то не ведаю, наколькі трывалым яно з'яўляецца. Вось, яны проста ўсе ёбнутыя ў дачыненні да знешняй палітыкі. Яны прарасійскія, яны прапалестынскія, яны пракітайскія, яны антысеміцкія, яны антыамерыканскія часта, не заўсёды, але часта. Браўн і Корвін дакладна былі такімі. Зараз трошкі гэта пачынае змяняцца з новым курсам Мэнзена, але партыя ўсё яшчэ застаецца досыць такіх дзіўных поглядаў на знешнюю палітыку, асабліва, што тычыцца пытанню канфлікту Палестыны і Ізраіля. Там просто поўны крынж. Просто правая партыя радыкальная, якая спасылаецца на міжнароднае заканадаўства. Просто больш хуйні прыдумаць немагчыма, па-мойму. Вось, таму піс гэта кампраміс. Вось.
психическое у конкретной женщины. И мне кажется, У піса ёсць аб'ектыўная просто перманентная прычына, ну не перманентная, але натуральная прычына, абсолютно рацыянальная, ненавидеть Россию. Потому что у так званую катастрофу смоленскую памерла вельмі шмат верхушкі піс, эліты па сутнасці. А ў тым ліку польскі прэзідэнт. І піс лічыць, што гэта быў замах. Што гэта не проста хуёвае надвор'е было і самалёт сам упаў, а тое, што гэта здзейсніла тэрарыстычны акт Расія. Вось. Калі вы ў польскім грамадстве неасцярожна выкажаце такую думку, то пра вас будуць сказаць, што вы прыхільнік тэорыі змовы. У значнай ступені гэта звязана з тым проста, што гэта быў 10-й, здаецца, год ці 11-й. У тыя часы яшчэ не было Крыму, не было ўварвання паўнамаштабнага Расіі ва ўкраіну, таму антырасійская рыторыка, яна гучала як параноя. Ну, для дурачкоў, вядома, але так гэта выглядала ў медыйнай прасторы ў мейнстрыме. Ось таму у польскім грамадстве закаранела думка, што гэта проста Ярослаў Качынскі ёбнуўся, і Расія не магла нічога такога здзейсніць, таму што, гэта самая шчырая, і, безумоўна, не тэрарыстычная краіна ў свеце. Вось неяк так. Таму у Ярослава Качынскага, які з'яўляецца фактычным такім негалосным кіраўніком гэтай партыі, ёсць рэальная прычына, каб ненавідзець Расію. А іншая партыя, платформа абыватэльская, яна займалася наадварот увесь час тым, каб узмацняць, напрыклад, стасункі расійска-нямецкія, каб Расія ўвайшла ў Еўропу. Там вядомае слова Туска, гэта здаецца, пра тое, што нам трэба дамаўляцца з той Расіяй, якую мы маем, за будаўніцтва паўночнага потоку і гэтак далей. То бок ПО гэта фактычна пранямецкая, прарасійская партыя Польшчы. Але варта тут дадаць, дарэчы, што як Туск, так і цяперашні прэзідэнт Польшчы Дуда апынуліся досыць базавымі ў пытанні Ізраіля, таму што яны проста паклалі хуй на меркаванне грамадства, меркаваннем большасці палякаў, і дазволілі Нетаньяху бяспечна прыехаць на ўрачыстасці ў сувязі з вось этой гадавінай адкрыцця, здаецца, канцэнтрацыйнага лагеру ў Аўшвіцы. Вось, гэта Дуда напісаў ліст да Туска, каб ён зрабіў выключэнне, таму што, міжнародны суд выдаў гэты ордер на арэшт Нетаньяху, а Дуда разам з Тускам вырашылі увайсці ў такую кааліцыю ПО-ПіС і разам дазволіць Нетаньяху ўезд у краіну. І гэта проста ахуенна, на мой погляд. Гэта я магу нават свой рэспект Туску выказаць. Не толькі таму, што я праізраільскі, а яшчэ ў значнай ступені таму, што я проста люблю, калі у палітыцы знаходзяцца людзі з палітычнай воляй. Ось, а каб пакласці хуй на грамадства, трэба пэўная палітычная воля. Важна дискуссия не за и против аборта. На цябе ўжо похуй, мы можам польскую палітыку паабмяркоўваць лепей, чым гэтае пытанне пра аборты. Колькі можна, десятигоддзі адны і тыя ж аргументы абвяргаюцца. А цяпер мы дайшлі да таго, што нават аргументы ніякія не патрабуюцца, проста яны адкрыта кажуць, што дыскусія па гэтаму пытанню немагчыма, таму што ідзіце нахуй, і ўсё. Беларускі канал пра польскую палітыку. А про
то, чтобы каждая женщина могла решать на уровне своего тела, понимая Ну, свои хай яна реалии, вырашае на ўзроўні свайго цела і не забівае свайго дзіцяці. Профіт. в которых находится, чего хочет она и чего ей будет это стоить. Именно ей рожать, либо не рожать. Я хотел бы что додать, что Просто поўная імбецылка нахуй. Пиздец. Гэта вось адкуль бярэцца гэтая інфантылізацыя грамадства, спадарства? Яна бярэцца просто вось ад гэтага нежадання, паталагічнага нежадання несці адказнасць за свае дзеянні. Гэта ідэя пра тое, што ў якой дупе ты не апынуўся, якую хуйню ты ў сваім жыцці не зрабіў бы, наколькі мярзотную, просто дэбільную, ідыёцкую нахуй, прагрэсівісцкую хуету просто ў сваім жыцці, наколькі моцна ты не здалбіваўся, наколькі б ты моцна не співаўся, не стырчаўся нахуй, не забіў цалкам на абсалютна любыя маральныя ўстоі твайго грамадства, заўсёды павінна прыйсці, блядь, дзяржава нахуй і ўсё за цябе павырашаць. Аборты нахуй, просто сацыяльная палітыка, блядь, выплаты для маладых сем'яў, сука нахуй, блядь, 800+, просто ідзіце нахуй. вось аргументы менавіта кансерватыўнага боку, яны вось звычайна гучаць як про-лайф, абарона жыцця і гэтак далей. Але Давайте будем просто усім бедным раздаваць грошы, давайте просто будем усім долбаёбам даваць паслабленні, каб яны працягвалі быць долбаёбамі, давайте будем, я не ведаю, давайте будем спансаваць абсолютно стратныя прадпрыемствы, давайте будем спансаваць абсолютно нікому не патрэбныя СМІ. Блядь, зараз апынулася, што нахуй 90% інфармацыі, якую людзі спажываюць у інтэрнэце, гэта просто аплочвалася на грошы дэмпартыі ЗША. Чаму так, блядь, чаму так? Таму што хочацца прасоўваць хуйню, якая нікому не патрэбная. Дзяржава дапамагі, блядь. Просто кончаны уебаны, блядь. Хто звязвае сваё жыццё з поспехам апазіцыі беларускай, просто ебанат, блядь. Таму што паглядзіце, блядь, з каго яна складаецца. вельмі часта, на жаль, гэта выглядае так, што абарона жыцця толькі да моманту, калі чалавек нарадзіцца. Вось нарадзіўся і рабі, што хочаш. Ніякай дапамогі. Ну, а мы хочам, каб мы нарадзіліся, і адразу у нас усё было, блядь. Адразу, блядь, на табе сацыялку, на табе бясплатную адукацыю, на табе, блядь, абавязковае месца працы. Ніхуя не рабі, просто вось мы табе дапаможам. А хто за гэта заплоціць? А похуй, хто за гэта заплоціць. Сраная буржуазія, блядь. Ніякіх ні дзіцячых садкоў, ні адпаведнай дапамогі там для бацькоў, так, каб, ну, акрамя там 800+. Дзяржава падумала, што можа адкупіцца грашыма. Вось, але няма нейкага комплекснага падыходу. Асабліва На месцы ПІС я б вам усе, блядь, ваши 800+ забраў, усю сацыялку для іншаземцаў, усю абсалютна бясплатную адукацыю. Просто нахуй гэта ўсё забараніць, ліквідаваць Міністэрства адукацыі, культуры, блядь, аховы здароўя, зробіць толькі лепей, блядь, ва ўсім свеце, калі ў кожнай краіне гэтую хуйню зрабіць. У тым ліку ў Польшчы. гэта тычыцца вось людзей з інваліднасцямі. У маёй сям'і ёсць чалавек-інвалід, так, які не ходзіць ўсё жыццё. Калі вы апошні раз бачылі інваліда левака ўвогуле? Я як не сустрэну якую-небудзь медыйную асобу ў інтэрнэце, якая, будучы інвалідам, знайшла сваё прызванне проста ў тым, каб весці этэры. Наадварот, погляд на тое, што нібыта інвалід гэта асоба, якой наўсцяж патрэбная дапамога нейкая ад іншых людзей, гэта погляд прыніжаючы інвалідаў і намякаючы на тое, што яны насамрэч нічога не вартыя самі па сабе. І асоба з інваліднасцю, яна наадварот, ёй наадварот здаецца, што ўсё ж такі я нешта магу. Я ўсё ж такі нешта хачу, блядь, у гэтым жыцці, я хачу дамагацца і хачу гэта зрабіць сам, без вашых падачак. Не, хуйня. Просто ведаю, які гэта І цяжар. гэта ўсё, дарэчы, яшчэ суправаджаецца тым, што забараняецца усялякая манетызацыя фрык-шоу, там, дзе людзі з нейкімі дэфектамі знешнасці могуць на гэтым зарабляць.
Просто утаптаць спачатку асобу ў зямлю, на, сука, табе. Мы табе гэта забаронім, і тое, блядь, забаронім. Вось. А потым мы табе дадзім грошы, каб ты просто, блядь, як агароднены існаваў. Каб ты просто жыў, і мы маглі цябе паказваць па тэлебачанні, глядзіце, мы апякуемся інвалідамі. Просто скаты, блядь. І колькі за гэтым праца. Но не кожны просто можа даць сабе рады з гэтым, так? А дзяржава ў гэтай сітуацыі просто ўмывае свае рукі і кажа, ну, рабіце, што хочаце. Окей, давайте повернемся до протесту. Страйк обед, вялізныя протесты, шмат людзей. До чаго гэта прывяло? Мне кажется, если говорить про такой социальный пласт активизма, это привело к большой солидарности и к тому, что к отваге женщин, которые выходили на улицу, которые не шли на работу, например, в определенный день протестов, а шли на протесты. И что, мне кажется, важным таким ключом было, что протесты проходили не только вот именно в больших городах. 90% протестов проходило в городах, в которых живет там до 50 или до 5000 вы зусім іх не развозілі, блядь, па гэтых малых мястэчках, гэта безумоўна. Спадарства, мне трэба дайсці на хвілінку, паслухайце Мельнікова. Так, я зноў з вами. Вось, дарэчы, па гэтым відэа вельмі добра бачна, наколькі моцна адсутнасць свабоды слова ў акадэміі паўплывала на інтэлектуальны стан сучаснай левай інтэлігенцыі. То бок, вы думаеце, яны вось гэтыя свае пазіцыі займаюць, таму што яны правялі нейкі аналіз, праштудыравалі шмат літаратуры на гэтую тэму, сапраўды вывучылі аргументы сваіх апанентаў і іх абвяргаюць. Не, яны проста калісьці пачулі нейкую хуйню ад сваіх аўтарытэтаў і ніколі за ўсё жыццё не сустракаліся з іншым меркаваннем. А гэта абсалютна рэальна ў рэаліях, так. Гэта абсалютна рэальна ў тых абставінах, калі чалавек жыве ў вялікім месце, у вялікім горадзе, які проста з'яўляецца засяродзеннем, срэдатачэннем левакоў звычайна. Вось, то бок гэта людзі, якія проста ніколі ў жыцці нават не чулі ніякіх аргументаў супраць абортаў. Гэта людзі, якія гэта вось тыя самыя людзі, якія кажуць, навука накажет, і Докінс все даказаў. Ну ладно, я тут насамрэч не трэба тут Докінза узгадваць, гэта камплімент для такіх людзей. Докінс ўсё ж таки мае сваю экспертную вобласць. Ось, гэта адны з тых людзей, у якіх навука дакажаць, і не, навука даказала, і навука накажа. Вось так. Таму спрачацца з імі немагчыма. Яны, ў прынцыпе, не разумеюць, што такое дыскусія, што такое аргумент, што такое дыскурс, што такое сутыкненне меркаванняў. Для іх гэта ўсё чужое. Усё, што яны могуць, як выглядае падкаст левака, вось вы зараз перад сабой бачыце, сабрацца трыма уебанамі, каб адсмоктваць хуі адзін аднаму. Я адмаўляюся лічыць, што гэта жанчына, дарэчы. Я лічу, што пасля запісу яны проста пачалі адзін у аднаго адсмоктваць. Вось моя афіцыйная пазіцыя. Яны проста вераць ім досыць. Прычым гэта не вера, не тое, каб гэтая вера, ну, напрыклад, хрысціяне, яны таксама проста вераць. Для іх гэта проста каштоўнасць, якая не падлягае ніякай аргументацыі, некаму абвяржэнню. Але яны існуюць у традыцыі, якой тысячы гадоў гэтай традыцыі. І тут вылазяць гэтыя уебаны і пачынаюць сваю хуйню прасоўваць. Ну, у пэўным сэнсе ў іх ёсць, канешне, агульныя рысы з хрысціянамі, таму што вось гэтая хуйня, гэта па сутнасці хрысціянства нашага часу. Вось ёсць паганцы каталікі па сутнасці, большасць польскага насельніцтва, якое, ну, не зусім хрысціянскае. Гэта з вялікай нацяжкай яно хрысціянскае. Калі, не ведаю, у вас ёсць магчымасць, у мяне была неаднаразова магчымасць, ёсць размовы з сярэднім палякам,
І калі ты пачынаеш больш і больш пытанняў пра рэлігію задаваць такому чалавеку, апыняць, што ён просто паганец. А хрысціянінам ён сябе лічыць каталіком, таму што ну гэта зручна. Зручна. Таму што бацькі так сябе называлі і яму гэтую традыцыю перадалі. Таму ён каталік. Гэта па сутнасці паганства. Вось і з'яўляюцца вось такія цудоўныя людзі, якія заклікаюць давайце больш абортаў. Жанчыны мала аборцяць, трэба больш. Вось не модныя полькі. Полькі не модныя, трэба іх прасвяшчаць, што аборты гэта норма, што не трэба хвалявацца наконт абортаў, просто прыходзіш і забіваеш сваё дзіцяці. Вось так. А дыскусіі гэта, гэта ўсё мракабесія нейкая. Мракабесія. Як можна спрачацца з меркаваннем, што аборты гэта хуёва? Як можна спрачацца з тым, што дэмакратыя нейкі неправільны строй? Мы ж жывем з вамі ў канцы гісторыі, правільна? Всё. Прагрэс дасягнуў сваёй мэты. Было таким значимым, и я считаю важным, потому что чем меньше населенный пункт, там деревня, поселок, село, тем больше у костела есть власти, и костел знает, там священник знает всех поименно, кто как, кого крестили, кого там, кто умер. То есть у священника много-много власти. Вот этот вот протест показать, что я не согласна с тем, что, с одной стороны, делает Конституционный трибунал, но он делает это не сам по себе, а делает, потому что костел требует и продвигает эту идею, привел к тому, что женщины начали протестовать, и еще последние, там, после 2-3 года были еще судебные разбирательства, которые... Бля, пиздец, она меня утомила, нахуй. Ой, блядь. Гэта складана глядзець. Таму што я ўжо нібыта ўсё сказаў, што мог. А зараз пачынаецца проста рассусольванне. Яны нібыта ўжо ўсіх раз'ебалі свае аргументацыі пра тое, што можа гэта на хуткасці 1,5, а гэта ты замовіў? Окей. Яны ўжо раз'ебалі ўсіх свае аргументацыі пра тое, што ну мне так здаецца. У мяне ёсць такое адчуванне. І цяпер проста ідзе размова пра пратэсты, блядь, піс страціў уладу. Коаліцыя абяцала дэкамінізаваць аборты. Вось гэта будзе цікава паслухаць. Таму што тут сядзіць па сутнасці 3 прыхільнікі ПО. І яны будуць бараніць сваю любімую партыю у справе абортаў. Чаму яны іх не дазволілі? Чаму рэферэндум па справе абортаў дрэнна? Безумоўна. Блядь, сука. Ой, блядь. Чаму яны скаты насамрэч? Не таму, што ў іх нейкае меркаванне, з якімі не згаджаюся, а ў тым, што яны непаслядоўныя. Калі вы за дэмакратыю, вы лічыце, што рашэнне павінна прымацца большасцю грамадства. Чаму вам не падабаецца тое, што робіць ПІС? ПІС — гэта партыя, якая была абраная на дэмакратычных выбарах. Окей, вам не падабаецца партыя. Вы можаце запытацца ў народа, як вы гэта звычайна кажаце, якое рашэнне яму больш пасуе. Але гэта не будзе зроблена, таму што ў такім выпадку дэмакратыя неправільная, блядь. Яна не згаджаецца з правамі чалавека, блядь. Дэмакратыя толькі калі правы чалавека. Правы чалавека мы будзем перапісваць, блядь, кожнае дзесяцігоддзя, і дэмакратыя павінна да гэтага дастасоўвацца. Вось, а тое, што там у краіне ёсць нейкія законы, нейкая канстытуцыя, нейкі канстытуцыйны трыбунал, гэта ўсё выдумалі, блядь, праклятыя правакі. Ходили по отношению к протестанткам. Это касательно такого активизма низового. Пратэсты добрыя, калі яны за аборты, калі яны супраць абортаў. Гэта дурныя людзі, неадукаваныя, блядь. Ім хтосьці насраў галаву, нам хтосьці насраў штаны. По солидарности феминистской или женской и вообще человеческой. А с другой стороны, мне кажется, это тоже одна из причин, почему вот сейчас 24 год, почему в 23 году ПИС не получил для себя нужд.
Мы здымалі выпуск яшчэ ў 24 годзе, а выпусцілі ўжо ў 25. Большинства голосов в польском сейме, что привело тоже к тому, что ПиС начал активно терять свою позицию большинства. То есть когда не надо было ни коалиции ни с кем производить, ни договариваться, можно было все делать самим, вот как с Конституционным трибуналом в 20-м. Сябры, калі вы некалі бачылі, як выглядаюць жорсткія пратэсты, то вось менавіта так выглядалі пратэсты ў 20-м годзе. Людзі перакрывалі скрыжаванні ў вялікіх гарадах, у буйных, так паліліся шыны вось у гарадах. Апагеем гэтага стала вялікая маніфестацыя ў цэнтры Варшавы на ронде Дмовскага, то бок там, дзе метроцэнтрам. Там сабралося ад 100 Ну, сколько людей сабраліся, каб ім дазволілі забіваць сваіх дзяцей? Просто ахуець. до 200 тысяч чалавек. Гэта ў пандэмію, так, бо трэба памятаць, што тогда былі моцныя абмежаванні, увогуле быў страх выходзіць, бо людзі не ведалі, як это скажацца на здароўі, так, бо гэта быў пачатак пандэміі, яшчэ не ўсе ведалі, што будзе далей. Увогуле забаўна, гэта бачна не толькі на прыкладзе польскай палітыкі, таксама амерыканскай, ну таму што ў значнай ступені палітыка кожнай краіны, ну якой у прынцыпе існуе палітыка, такіх як Польшча. Зразумела, што ў Беларусі і Расіі ніякай палітыкі няма. Усе гэтыя палітыкі, ад слова палітыка, яны з'яўляюцца пэўнай калькай з амерыканскай. Ось. І што ў Амерыцы, што у Польшчы, што цікавіць, так бы мовіць, правую частку палітычнага спектра. Эканоміка, падаткі, вайна ва ўкраіне і не толькі. Іх цікавіць пытанне як бы кіравання права ў краіне. Іх цікавіць пытанне, не ведаю, якія актуальныя такія рэчы. Наўроўскі, напрыклад, зараз як кандыдат прасоўвае. Ну, з асноўнага ўсё здаецца. Ну, пытанне там валынскай рэзаніны, якое ўсё яны абяцаюць вырашыць з Украінай. У той час, што цікавіць левую частку палітычнага спектру? Аборты, ЛГБТ, шлюбы, еўразвяз, не ведаю, што яшчэ. Все па сутнасці. І сацыялка і квоты для ўсіх хворых і убогіх. Іх цікавіць, якое паходжанне мае прозвішча Браўн. Так. Браўн пиздец як абразіўся. 100%, калі і абражаецца, безумоўна, калі яму кажуць пра тое, што у яго не польскае прозвішча. Ён просто плача цёмнымі начамі, нахуй. Як рэагавала дзяржава? У найлепшых традыцыях. Канешне, найбольш ганебнай рэакцыяй былі антытэрарысты, якія апранутыя па-цывільнаму. Так? Галоўна, не ўзгадвайце, як дзяржава рэагавала на пратэсты фермераў у Польшчы. Вось. З тэлескапічнымі палкамі, якія забаронены польскім заканадаўствам, лупілі людзей. Калі не памыляюся, гэта было каля метро Новы Свят. Магу памыляцца. Я думаю, мы дададзім тут для гледачоў дадатковую інфармацыю. Окей, але калі я не памыляюся, потым былі нейкія працэсы супраць гэтых сілавікоў, якія там выкарыстоўвалі забароненую зброю. Мне невядома, каб нехта сілавікоў панёс нейкае пакаранне. Ну, пры гэтым, ведаеш, сказаць, трэба... Канешне, табе невядома, таму што ты, блядь, левачок. Ты ў бурбалцы ПОшна існуеш. Адкуль табе ведаць гэта? Палітычны аглядальнік, блядь. Сілавікоў трэба краць тых, хто аддаў загадства. Яшчэ б ты іншае сказаў зараз. Каб гэта рабіць. Вось, калі добра памятам, там дайшло да таго, што нават нейкай дзяўчыне зламалі руку. Вось падчас гэтых пратэстаў. Сілавікі. Дзяржава ў той момант браніла сябе тым, што ёсць... І ён параўноўвае гэта з пратэстамі 20-го года ў Беларусі. Дзяўчыне руку сламалі, блядь. Не. Тое, што ў Беларусі пазабівалі людзей, ну, гэта адно і тое ж па сутнасці. Што не так? Што не так? Пандэмічнае абмежаванне, што гэтыя ўсе сходкі нелегальныя, так, больш за 2 асобы не збірацца, бо такія былі законы ў той момент. Вот эти тысячи, десятки тысяч людей, которые выходили, они не боролись и не выступали за одно и то же. То есть это не все те люди, которые хотели, например, аборт по требованию или по желанию, а это люди, которые, часть людей, например, хотела вернуться к этому компромиссу 93-го года, который был в Польше, часть хотела референдум, часть, то есть, но
то, что объединяло этих людей, это не согласие с тем, как сейчас, а не с тем, что у них у всех одинаковое мнение. Так, ну, насамрэч вялікая колькасць людзей у Польшы, яна вялікай ахвотай абмежавалася вось гэтым кампрамісам. Насамрэч Качынскі зрабіў улюбёную для сябе рэч. Я там ужо некалі казаў, што ён вельмі любіць вось ладзіць пажар і кіраваць вось гашэннем гэтага пажару. Гэта ягоны улюбёны стыль кіравання, так? І тут вось такім чынам ён стварыў праблему, якая цяпер будзе як нарыў на грамадстве на бліжэйшыя дзесяцігоддзі. Насамрэч, калі б яны не чапалі гэты кампраміс, то вельмі верагодна, што была б лагодная дыскусія ў наступныя дзесяцігоддзі і нічога б не змянялася, так? Дуда літаральна Лука, ну безумоўна. Не Дуда, у іх жа Дуда, Маравецкі, так, Маравецкі. Хто там Тарчынскі, гэта ўсё марыянеткі, проста лялькі Качынскага, якому 2 разы папісаць засталося. Ось, таму яны лічаць, што Качынскі павінен сядзець в турме. Што, блядь, Качынскі, які жыве нахуй у гэтай кавалерцы, як яна называецца па-польску, про якую ўсе ведаюць, там двухпавярхоўка нейкая ў Варшаве, дзе проста труселя на вяровачцы сушацца, блядь. Вось трэба яго знішчыць. Ну, а цяпер гэта ўсё прывяло да таго, што калі мы паглядзім на пытанне грамадскай думкі, то пайшоў вялікі адскок у другі бок. Так, вось калі вельмі моцна нешта прыціснуць, гэта як вось... Дарэчы, пра вайну я казаў раней, ну, вось іх таксама, ну, гэта, дарэчы, ўсё польскае грамадства. Цікавіць, блядь, вельмі канфлікт Ізраіля і Палестыны, і, на жаль, польскае грамадства, яно стаіць на баку, блядь, уебанаў і абассаных, блядь, асуджаю, ладно, асуджаю. Як рондель, так, з кіпнем, так? Вось калі яго прыціснуць, то ён выбухне. То тут вось пайшло таксама другі бок. Ці цяпер больш падтрымлівае аборты. Ці можам сказаць, што ПіС прайграў большасць у Сейме праз гэтае пытанне, ці не? Дзве прычыны, якія вельмі моцна ударылі ў ПіС, гэта і, дарэчы, Качынскі прыкладна месяц пасля перадачы ўлады, то бок у студзені 24 года сам прызнаваў, што так, аборты і тое, як яны патрактавалі прадпрымальнікаў. Ось дзве гэтыя прычыны зрабілі так, што яны самі сабе збудавалі такі шкляны суфіт, столь, так, шкляную столь, после якой они просто не могут расти себе подтримку. Я считаю, что это одна из причин, и уверена, что другие решения также влияли политики за последние 4 года ПиСа, и это привело к тому, что люди устали, потому что нарастал также конфликт и стена на польско-белорусской. Мой анализ ситуации, что людям просто надокучило, что ПиС кіруючую позицию займаў все гэтыя гады. Просто, як я ўжо раней тлумачыў, павінна, каб твары змяніліся. Зараз у палякаў такая турбуленцыя пэўная, вось у іх новыя ўражанні ад новай улады. Я ўсё ж такі спадзяюся, што Наўроўскі пераможа на выбарах, вось ўсё неяк стабілізуецца. Мой прагноз такі, вось, што ўсё ж такі праз колькі? Ну, 1,5 гады, здаецца, кіравання новага ўраду, палякі змянілі сваё меркаванне. Ну, паглядзім. Граница. На президентских выборах у мая. Ситуация с отношениями с Украиной. Польша, будучи в Европе, не всегда соответствовала тому видению, которое, например, уже давно другие страны Европейского Союза пропустили сквозь себя. Например, яны пропустили сквозь себе толпы мигрантов нелегальных, а Польша не. Якая хуевая краіна. Ці крыху пра наступствы вось гэтых зменаў, пра фактычную забарону аборту. Да чаго гэта прывяло? Бок, што здаралася? Нейкі самыя такія яркія выпадкі, магчыма? Здаецца мне, што такі найбольш яскравы выпадак, гэта была... Ну і цяпер пачынаецца проста ўзгаданне пра нейкія адзіночныя выпадкі няўдалыя, з якіх будзе рабіцца абагульненне на ўсю статыстыку. Я не ведаю, гэта проста нуднае відэа. Вы можете скіпнуць гэтае гаўно? Альбо сказаць мне які-небудзь тайм-код, які таксама трэба адкаменціць. Справа Ізабелы з Пшчыны, так? Гэта было, здаецца, год пасля ўвядзення забароны вось гэтага трэцяга поводу для выканання абортаў. Дзяўчына патрапіла, ей, здаецца, было 30 гадоў. Дзяўчына патрапіла з праблемамі з цяжарнасцю, і у яе атышлі воды, так? І у такой сітуацыі, звычайна, лекары павінны перарваць цяжарнасць, так? Ось. Але тут яны нічога не рабілі, бо баяліся пракуратуры. Ось, у выніку дзяўчына памерла ад сепсіса. Ось. У Варшаве... Ну, то бок гэта было парушэнне права.
як я пам'ятаю, був вялікі марш. Тоді ось пару дзён пасля яе смерці, там нават быў Рафал Часкоўскі, было вельмі шмат людзей, таксама была яшчэ пандэмія. І такіх выпадкаў было вельмі шмат, гэта не адзін выпадак, насамрэч. Я ведаю, прынамсі, некалькі. Вообще экономически, если посмотреть на ситуацию в стране, это влияет на экономический уровень как женщин, семей, конкретных, и вообще страны, потому что женщины думают во время беременности, как им делать аборты, по тем же, например, причинам компромисса, вот этот третий. Безумоўна, усе жанчыны просто нахуй спаць не могуць, думаюць, як ім аборт зрабіць, як мага хутчэй. Причине, они также выезжают куда-то, и для этого нужны деньги, для этого нужна поддержка. Піша, можаш скіпаць, окей. Пошла нахуй. Просто пизда. Это не национальные люди, это агентура, это люди, які скомпроментувалися би, это маргінез, які зайшли в